Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усими вами. И с Духом Твоим. Почуй, Пане, голос мой, коли Тебе кличу, про Тебе говорит сердце мое, шукайте моего обличчя. Я буду шукать обличчя Твоего, Пане, не ховай от меня своего твару. Аллилуйя. Дорогие браты и сестры, этими словами мы распочинаем нашу удел на Святейшей Евхаристии у сьому Великодную неделю и приносим сьогодні до алтаря Пана наши особистые интенции, наши просьбы, подяки, веропрошения, все то, что турбует наше сердце. И приносим сегодня это все доброму Богу и просим об виконанні, об сповненні Ягоної волі у нашому житті. Сердечно вітаю так само усіх, хто долучається до цієї святої мши через інтернет-трансляцію і запрошуємо до супольної молитви. Я під час цієї святої мши прагну молитися у інтенцію всіх померлих наших парафіянів, просячи об вічний супокой для них. На початку цієї святої мши станемо у правді перед Богом і признаємося у наших грехах і слабостях. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занятанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Gloria
все зі права ручайся, змилуйся над нами. Бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы, и дай, каб згодно с Его обещанием мы отчували, что Он застається з нами аж до скончения свету, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Коли Иисус узнесся на небо, апостолы вернулись в Иерусалим с горы, называнной Оливной, что неподалек от Иерусалима, на отлеглости субботней дороги. И коли вошли, поднялись в светлицу, где находились Петр и Ян, и Якуб, и Андрей, Филипп и Томаш, Бартоломей и Матвей, Якуб Алфеевый и Симон Зелот, и Юда Якубов. Усеяны суместно тривали в молитве, разом с женщинами и Марией, Маті Иисуса, и с братами Ягонными. Это Слово Божие.
Чытанне першага паслання святого апостола Пятра. Умілаваныя, калі прымаеце ўдзел у муках Христовых, радуйцеся, каб у час аб'яўлення славы Яго вы ўсцешыліся і ўзрадаваліся. Калі ганяць вас за імя Христа, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божы спачывае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць як забойца, або злодзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромецца, але праслаўляе Бога за гэта імя. Гэта Слова Божае. Вас и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. У той час Jezus uzniał oczy swoje do nieba i сказал: Ojcze, przyszła godzina. Usłał Syna swojego, kab i Syn Twój usławił Ciebie. Ty dał Jemu ułaду nad усяким cielem, kab Ён dał życie wieczne усім, kogo Ty dał Jemu. A wieczne życie u tym, kab spoznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga, i tego, kogo Ty posłał, Jezusa Chrysta. Ja usławił Ciebie na ziemi, wykonawszy sprawę, jaką Ty dorучил mnie zrobić. A teraz Ty, Ojcze, usłał mnie u sobie chwałою, якою меў я ў Цябе перад існаваннем свету. Я абвясціў імя Тваё людзям, якіх Ты даў, яны былі Тваімі, і Ты даў мне іх, і яны захавалі Слова Тваё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне, ад Цябе паходзіць, бо словы, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе і паверылі, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае, і ўсё маё – гэта Тваё, і Тваё – гэта маё, і я уславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я іду да Цябе. Гэта Слова Пана. Не покину вас сиротами, каже Пан, иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Умилованные в Христе Пану, браты и сестры, сённяшняе Евангелие – гэта прыгожы ўрывак з архісвятарскай малітвы Езуса Христа. Гэтая малітва на момант вяртае нас да падзеяў Вялікага тыдня. Атмасфера падчас апошняй вячэры была надзвычайна драматычная. Архісвятарская малітва Езуса, абмыванне ног апостала, прадказвае здрады, развітальныя рэплікі. Усё гэта, несумненна, перакрочвала звычайныя катэгорыі чалавечага пазнання і дзейнасці. Дзякуючы Божай ласцы,
апостолы разумелі, што спажываюць хлеб і віно, якое сталася целам і крывёю Хрыста. Яны удзельнічаюць у жыцці і смерці самого Езуса. Яны таксама выказвалі згоду весці такі ж лад жыцця, які Езус, прысвячаў яго айцу і ахвяроўваў за людзей. Аднак таямніца вячэрніка сягае глыбей. У гэтай таямніцы Езус уваскрослы будзе сустракацца са сваімі вучнямі. І паволі самого Хрыста ад таго моманту падзеі мукі, смерці і ўваскрасення будуць перажываць няспынна аж да сканчэння свету. У кожным пакаленні, пачынаючы ад апосталаў, Езус вучыць таямніцы паяднання чалавека з Бога. Самым важным у гэтай таямніцы з'яўляецца тое, каб мы усвядомілі сабе прысутнасць і блізкасць Божай любові ў нашым жыцці. Любові Бога, які з'яўляецца айцом. Гэта значыць, што наш Збаўца блізка. Ён у нашым жыцці, хоць часам мора праблем не дазваляюць нам гэтага ўбачыць. І толькі тады наш адказ дасканалы, калі ў ім выражана жаданне з даверам прыняць гэтую любоў Бога. Перажыванне таямніцы сувязі чалавека з Богам засяроджвае вакол асобы Езуса Хрыста. Ён, як адзіны пасрэднік збаўлення праз свайго духа, моліцца у кожным з нас да Айца і ахвяруе сябе за нас. Езус праз сваё жыццё, словы і чыны вучыць нас уменні разумець і рэалізоўваць намеры Айца, яго волю, каб кожны меў вечнае жыццё, як адвечны, адзінародны Сын, Езус, уваходзячы ў глыбіню Божай любові, усё дае Айцу і ўсё да яго накіроўвае. Узгадаем словы з паслання святога Яна Апостола, і мы бачылі і сведчым, што Айцец паслаў Сына, Збаўцу свету. Хто вызнае, што Езус, Сын Божы, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. Мастак Карла Парызі вельмі глыбока паказаў думку малітвы Езуса у яго твары. Христус разважае. На карціне Езус лёгкай, схіленай наперад галавой, а рукі яго складзеныя, як на малітве. Таямніца гэтага вобразу заключана ў закрытых вачах Езуса, якія нібы вядуць у глыб яго асобы. Тут мы можам і разважае над імі. Калі угледзімся ў гэты вобраз, то зможам лепш зразумець словы малітвы Езуса. Словы, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад сябе, і паверылі, што Ты паслаў мяне. Таксама у з'яднанні з Богам вельмі важна усвядоміць, што Бог праз сваю ласку першы адказвае нам сапраўдную любоў ва ўсім нашым жыцці. Падобна як сёння, у малітве Езуса Бог дзейнічае праз пераказ слова, якое з'яўляецца праўдай. Дзейнічае праз тое, што нас аберагае ад зла. Дзейнічае праз радасць, і радасць гэта поўная. І праз ахвяраванне сябе і свайго адзінароднага Сына, каб мы былі асвечаныя ў праўдзе. Дарагія браты і сёстры, варта звярнуць увагу яшчэ на адзін аспект. Кожная сустрэча чалавека з Богам вядзе да таго, што чалавек становіцца адкрытым на іншых людзей. У нейкім сэнсе выходзіць у свет. Аднак Езус папярэджвае, што адносіны паміж людзьмі не будуць пазбаўленыя нават
мінімальних канфліктаў. Свет узненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. І мы, жывучы ў свеце, кожны дзень сутыкаемся з тым, што на зямлі пануе складаная, шматзначная праўда. Тое, што падабаецца свету і што свет прадстаўляе як дабро і праўду, на самой справе не заўсёды з'яўляецца дабром і праўдай. Не заўсёды адпавядае дабру і праўдзе, якія былі аб'яўленыя Езусам Христом. Дарагія браты і сёстры, малітва Езуса заахвочвае нас трываць у адзінстве і праўдзе, так як Езус трываў у сваім Айцу. Ён хоча, каб нашыя сэрцы былі пераменены. Сапраўды, няхай цяжка змяніць стан нашых сэрцаў уласнымі сіламі, але Езус можа вырашыць гэтую нашу праблему. Якім чынам? Пра гэта пісалі яшчэ некаторыя прарокі, між іншымі Ерамія і Езыхіэль. «Спашлю вам духа майго і забяру ад вас сэрцы каменныя, аддам вам сэрцы цялесныя». Езус пасылае нам з неба свайго духа, духа праўды, каб твая любоў, якая ёсць у яго сэрцы, была таксама ў сэрцы яго абранніцы. Духа у маё і тваё сэрца, каб з каменнага учыніць любячае, каб былі адно, бо Пан не пакінуў нас сіротамі, але прыйдзе і ўзрадуюцца нашыя сэрцы. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Чакаючы спаслання Духа Святога, узнясём нашыя пакорныя просьбы да Бога. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молімся за пакліканых да святарства, каб ахвяра іх жыцця прынесла духоўную карысць усяму касцёлу. Цябе просім. Молімся за вернікаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю ў Божым плане збаўлення. Цябе просім. Молімся аб еднасці ў нашых сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб праз пасрэдніцтва Хрыста яны далучыліся да супольнасці збаўленых. Цябе просім.
Молимся за нашу еўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Христом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молимся об спыненні пандемії коронавірусу, об ласцы выздараўлення для ўсіх хворых. Молимся за ўсіх супрацоўнікаў службы аховы здароўя, аб неабходныя сілы для іх, уратаванні чалавечага жыцця, а ўсім памерлым ад гэтай хваробы хай Пан Бог дасць вечную радасць у небе. Цябе просім. У хвіліне цішыні прадставім добраму Богу нашы асабістыя просьбы, падзякі, перапрашэнні, таксама тых людзей, якіх носім у сваім сэрцы. Цябе просім. Добры Божа, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам. Навучы нас прымаць Тваю дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё. Праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ласкавий Ойче, прийми наші молитви і дари, які ми Тобі приносим, і праз уділу евхаристичної ахвяри приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан с вами, І з Духом Твоїм. Ухору серці, Просим до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Правды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі
спявають Тебе гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна, Госанна, на вершине, Госанна, Госанна, на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў єднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала,
празу все веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавця нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой пагана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. И радайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світ, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, как Ты пришел до меня. Але скажи только слово, и будь оздоровлен душа.
помолимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, и празудзелу Евхаристию умацуй нашу веру Тое, что все тело Костела з'єднається у славе с Христом Своим головою, який живе и володарить на веки вечные. Пане Єзу, про заступництво Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека доверу, який опековался Тобою после народзінаў, прошу Тебе у інтенціях гэтага ненародженого дитяти, якою духовно хочу усыновить и якое знаходится в небяспецы аборту. Прошу, дай его бацькам любовь и отвагу, каб яны не забивали своего дитяти, а покинули яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дитяти прадвызначыў. Послухайте парафіяльны аб'яв. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы у панядзелак Маці Божай Ларытанскай, у аўторак Каралевы ўсіх святых, у сераду Маці Божай Ліхэнскай, у чацвер Маці Божай Грамнічнай, у пятніцу Маці Божай Кормячай, у суботу у спамогі веравызнаўцаў, у нядзелю о гадзіне 18 Маці Божай Ласкавай. У літургіі Касцёла на гэтым тыдні будзем перажываць. 26 мая прыпадае ўспамін святога Філіпа Неры, святара. 31 мая у наступную нядзелю прыпадае урачыстасць паслання Духа Святого. У гэты дзень за публічную малітву ці спеў гімна «Прыйдзі, стварыцель Дух Святы» можна атрымаць поўны адпуст, захоўваючы звычайныя умовы. У нядзелю наступную заканчваецца велікодны перыяд. І таксама час велікоднай споведзі. Таму, хто яшчэ не быў у велікоднай споведзі, заахвочваем, каб на гэтым тыдні прыступіць. У гэты дзень таксама заканчваецца маёвае набажэнства. Дзякуй, дарагія браты і сёстры, за вашыя малітвы, за вашыя ахвяраванні, якія складаеце на ўтрыманне нашай святыні, за ўсялякае дабро і дапамогу. Хай добры Бог вам шчодра узнагародзіць. На гэты тыдзень працы і абавязкаў прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в покої Христа. Дякуємо Пану Богу. Наш цар, Володар, наш Ісус. Ти наш цар, Володар, наш Ісус. Возносим до Тебе мы сердце, возносим до Тебе мы руки, шаем перед Твоим обличием, славим Тебе. Возносим до Тебе мы сердце, возносим до Тебе мы руки, шаем перед Твоим обличием, славим Тебе. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
хотелось ничего не буду вообще никогда. Ну, конечно.